Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добры дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра беларускую чыгунку. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Агульная інфармацыя. Беларуская чыгунка – гэта найбуйнейшае транспартнае прадпрыемства нашай краіны. Агульная працягласць больш чым 5400 кіламетраў. Трэба сказаць, што беларуская чыгунка, яна ўтварылася ў тым выглядзе, у якім ёсць сёння, у 1953 годзе. Беларуская чыгунка – гэта сотні станцыяў, тысячы кіламетраў, больш за 1500 электрыфікаванага шляху, гэта мільёны тонн перавозак, і гэта, безумоўна, цэлая вялізная інфраструктура сацыяльная. Тут мы можам адназначна сказаць, што гэта ёсць брэнд нашай краіны. Як з'явілася беларуская чыгунка? Першая чыгуначная лінія пролягла па нашай тэрыторыі ў 1862 годзе. Першая станцыя, якая пачала працаваць, это станцыя Парэчча. Яна была адкрыта 27 снежня 1862 году. Гэта была частка пецярбургска-варшаўскай чыгункі. І трэба сказаць, што яе рабіла французская кампанія. Увогуле, у той час былі толькі прыватныя чыгункі ў расійскай імперіі. Таму вось 30-кіламетровы шлях Гродна-Парэчча, ён быў закладзены ў самым канцы 1862 году. Гістарычны шлях развіцця чыгункі. Чыгунка развівалася вельмі імкліва. І трэба сказаць, што з агульнай колькасці 5400 кіламетраў, якія ёсць сёння, 3800 кіламетраў чыгуначных шляхоў былі пракладзены яшчэ ў часы расійскай імперіі, то бок у другой палове 19 і пачатку 20 стагоддзя. Пасля першага чыгуначнага шляху адразу пачалася імклівы такі чыгуначны бум. Мы можам прывесці такую маскоўска-берасцейскую чыгунку. Вось яна пролегла праз усю Беларусь, ад Смаленска да Берасці, як тады казалі, 1871 год. Гэта таксама Рыга-Арлоўская чыгунка, якая па поўначы Беларусі, Лібава-Роменская чыгунка, якая з поўначы на поўдзень Беларусі ішла. Гэта чыгункі палескія. Вось палескія – гэта ўвогуле такія бяспрыкладнае будаўніцтва, таму што будавалі іх праз забалочаную мясцовасць. І гэта пачатак 20-го стагоддзя, гэта адна з самых такіх доўгіх чыгуначных лініяў, якая злучала паўночнае Палессе, заходняе Палессе з Палессем усходнім. Мы можам сказаць таксама, што была даволі сур'ёзнае чыгуначнае будаўніцтва напярэдадні Першай сусветнай вайны, таму што падводзіліся вялікая колькасць чыгуначных шляхоў да заходніх межаў расійскай імперіі. Асновы чыгункі былі закладзены яшчэ і ў перыяд польскага часу. Тут вельмі шмат такіх гістарычных момантаў. І трэба сказаць, што першая электрычка – гэта 1963 год. Гэта вось Менск-Ляхновічы. Таму развіццё ішло бурліва. Ці была ў Беларусі вузкакалейка? Вузкакалейкі былі. Скажем так, што расійская адлегласць паміж рэйкамі, яна большая, чым заходнееўрапейская, і больше чыгунак яны вось шырокакалейкі. Але вузкакалейкі будаваліся на прыватных чыгунках. У маёнтку, напрыклад, Радзівіла ў Кухцічы, там была вузкакалейка. Вузкакалейкі таксама рабілі немцы, калі яны занялі заходнюю частку тэрыторыі Беларусі ў час Першай сусветнай вайны. Пасля польскі час некалькі чыгуначных лініяў яны былі праведзеныя вузкакалейкамі. Вялікую частку палатна даводзілася нават перашываць, таму што яны былі вузкакалейныя шляхі. Таму прысутнічала, і гэта ёсць таксама асаблівасцю беларускай чыгункі, што і такая каляя. Раскажыце пра спецыфіку працы машыніста ў 19 стагоддзі. Машыніст – гэта вельмі такая была ганаровая прафесія, трэба было працяглы час навучацца. І што ў 19 стагоддзі было характэрна, гэта тое, што існавалі паравыя рухавікі. Значыць, адпаведна, ціск у пары вось у гэтым рухавіку, ён павінен быць дакладна такі, каб цягнік мог уз'ехаць на гару. Калі будзе большы ціск, можа выбухнуць проста сам рухавік. Калі меншы, ён проста не ўз'едзе, не
сцяне ўсе вагоны, тады невядома, што рабіць, ён проста будзе заблакаваны на ўзгорку. Таму спецыфіка працы была ў тым, што перад кожным выездам машыніст і ягоны памочнік яны рабілі малітву. Таму чалавек веруючы быў, і адной з асноваў, якія пры паступленні ў чыгуначнае вучылішча, гэта было веданне закону Божага, то бок веданне Бібліі. І машыніст заўсёды быў у белых пальчатках, заўсёды меў пры сабе Біблію ці малітоўнік, проста разумеў, што ў руках Божых лёс яго і пасажыраў. Калі і як беларуская чыгунка святкавала сваё 150-годдзе? Такі важны перыяд быў у гісторыі беларускай чыгункі ў 2012 годзе. Значыць, першая чыгуначная лінія 1862 год, а ўжо 150 год 2012. Але вельмі цікава, што якраз напярэдадні у 2011 годзе быў таксама юбілей, таму што ў савецкі час лічылася першай беларускай чыгункай гэта менавіта маскоўска-берасцейская, якая прайшла праз усю тэрыторыю Беларусі ў 1871 годзе. І вось інстытуту гісторыі чыгуначнікі замовілі кнігу спецыяльную, дзе бы раскрывалася новае летазлічэнне беларускай чыгункі. І вось менавіта тады была выпушчана гэта вялізная кніга, там больш за 1000 старонак, ілюстраваная ўся, і было даведзена, аргументавана, з'явіўся першы здымак беларускіх чыгуначнікаў, а гэта 1862 год. От ён захоўваўся ў Пецярбургу, арыгінал ягоны захоўваецца. І тады былі урачыстыя такія мерапрыемствы. Гэта снежань 2012 году. Я яшчэ хачу дадаць, што беларуская чыгунка вельмі важны ўнёсак зрабіла ў самыя розныя палітычныя падзеі. Мы бачым ад розных паўстанняў у час войнаў і ў час пераўтварэнняў, аднаўлення краіны. І на сённяшні момант чыгуначны транспарт гэта ёсць не толькі брэндам нашай краіны, але вялікая колькасць беларускіх інтэлігентаў, яны выхадцы з чыгуначных сем'яў, з чыгуначных дынастыяў. Адметны след у гісторыі нашай чыгункі пакінуў беларускі метад маршрутызацыі. Гэта новая сістэма састаўлення маршрутаў цягнікоў. Яна паскорыла дастаўку грузаў, забяспечыла іх захаванасць, скараціла затраты на манеўровую работу. У 70-80-е гады была праведзена рэканструкцыя буйных лакаматыўных вузлоў. У 90-е беларуская чыгунка атрымала магчымасць самастойна ажыццяўляць міжнародную дзейнасць і ўдасканальваць чыгуначную інфраструктуру. З пачатку нулявых вялікая ўвага ўдзялялася ўнутры рэспубліканскаму грузаабароту, транзітным і экспартна-імпартным перавозкам. Сёння на беларускай чыгунцы функцыянуе 6 тэхнічных бібліятэк і 8 пунктаў бібліятэчнага абслугоўвання, а таксама навукова-тэхнічная бібліятэка. Агульны бібліятэчны фонд больш чым 407 000 выданняў. Прыярытэтамі беларускай чыгункі, як і раней, з'яўляюцца бяспека, надзейнасць і перадавыя тэхналогіі.